Працягнем тэму візіту беларускай дэлегацыі ў Баку. Юрый Дракахрус, палітычны аглядальнік радыё «Свабода» з намі на відэасувязі. Спадар Юрый, добрый вечар. Дзякуй вам, што далучыліся да нашага эфіру. Добрый вечар. Прывітанне, добрый дзень, добрый вечар. Усё часцей Лукашенко замест сябе, як быццам бы адпраўляе ў замежныя паездкі сваіх міністраў. З чым гэта можа быць звязана, на ваш погляд? Ён стаў больш даваць самастойнасці, ці гэта можа быць проста іншыя нейкія прычыны, бо Лукашенко стаў у большай ступені ездзіць у Маскву, чым у нейкія іншыя? Ну, он шмат ездзіць і ў іншыя месцы. Вот вы прыгадвалі паездку ў Баку, правда, мінулым годам. Ну, правда, так як Маскву ездзіць, так не кожны расійскі чыноўнік ездзіць, як Лукашенко. Але тым не менш, я думаю, што магчыма, той пасыл, які Лукашенко зрабіў на пачатку году пра змену пакаленняў, ну так, магчыма, ён і думае пра тое, што трэба маладым даваць больш дарогі, больш працы, калісьці яны яго можа і заменяць. Вось, так што, ну, магчыма, это матыў. Але з іншага боку, ну, Турчин вот як бы свежа прызначаны, адносна свежа прызначаны, ну, яму трэба, так бы мовіць, і налажваць какие-то контакты з новымі для яго людзьмі. Так что я думаю, что тут одна з мэтаў, бо Азербайджан – это одна з ключавых, зразумела, краінаў, з якімі Беларусь падтрымлівае, афіцыйная Беларусь падтрымлівае адносіны. Гаспадар Юрась, ну, дазвольце мне... Шмат розных аспектаў. Вот, я... Дазвольце дадаць мне яшчэ адзін матыў, магчыма, канспіралагічна, але ўсё-такі, калі гаворка пра грошы, то Лукашенко заўсёды, за ўсе гэта дзесяцігоддзі сам дамаўляўся. А вось тут цяпер адпраўляе іншых, і неяк гэта так незвычайна выглядае. Можа, ўсё-такі тлумачыцца прасцей і банальней. Лукашенко разумее, што чакаюць там правалы і няўдачы, і таму, каб унікнуць гэтай адказнасці, маўляў, вось я калі ездзіў раней, пачынаючы ад Ельцына, ў тэніс пагуляў, атрымаў 5 тонн масла там ці чаго, з Пуціным дамовіўся пра крэдыты, а вас адправіў маладых, а вы нічога не ўмееце. Вось, і нічого у вас не атрымалася. Можа, вось такі хітры ход у яго? Не, ну это уже, я бы сказал, занадто хитрый. Ведаеце, вот вы же так само уже сказали, что минулым годом Лукашенко ездил, как раз в Баку, минулым годом Лукашенко домовлялся, в принципе, принамсі, пра тое, што Беларусь будзе дапамагаць аднаўленню, скажем так, Карабаху, будзе працаваць у Карабаху. Прынцыповыя пытанні былі вырашаныя, а як бы ўжо практычная рэалізацыя, ну, это сапраўды не ўзровень Лукашэнкі, это сапраўды не ўзровень кіраўніка дзяржавы. Ну, вот кіраўнік ураду едзе і, так бы мовіць, вырашае пытання больш нізкага ўзроўню, больш простыя пытанні, скажем так, больш тэхналагічныя. Ну, вот і вырашае. Ну, не вырашыць, ну, да, можна будзе казаць, так бы мовіць, што, ну, вот праваліў, вот только сам Александр Григорьевич можа. Ну, я не думаю, па шчырасці. Я думаю, что в дадзеным выпадку это рутина. Ну, недавно призначены новый кіраўнік ураду, ну, ён павінен як бы пазнаёміцца з нейкімі ключавымі партнерамі. Я нават не памятаю, вот Турчин, калі быў там віцэ-прэм'ерам ці першым намеснікам кіраўніка ўраду, ці вот ездзіў ён в Азербайджан. Ну, магчыма, ён з Аліевым ці вот со сваім цяперашнім партнерам, прэм'ерам, неяк і не камунікаваў, ну вот хай едзе, налажвае. Ну так, ён сёння казаў пра тое, што яны толькі пазнаёміліся, але такое адчуванне, што знаёмы ўжо некалькі дзесяцігоддзяў. Тое самае спадар Віктор Хрэнін казаў у Амане. Спадар Юрый, вось гэтае жаданне Лукашэнкі адбудоўваць Карабах, гэта пытанне палітычнае ці больш эканамічнае? Ну, я думаю, што в першую чаргу эканамічнае.
Бо, ведаеце, такія вот адбудовы, такія вот як бы некія важныя палітычныя праекты, важныя для адпаведна партнера, для Азербайджана. Ну, як кажуць, ведаеце, яны вельмі карупцыяёмкія. Калі такія вялікія праекты, то там можна шмат зарабіць і шмат накрасці. Ну, што тычыцца накрасці, это больш можа для азербайджанскіх, так бы мовіць, партнераў. Вот. Але калі такі вялікі праект, калі можна да яго далучыцца, то там грошы, ну, асабліва лічыць не будуць і асабліва сачыць не будуць, бо это важна палітычна для Аліева. Вот. І таму, конечно, як бы далучыцца да такога праекту, это заўсёды смачна, на это можна шмат чаго атрымаць. Ну, што тычыцца палітыкі, ну, зразумела, это чарговая, як бы мовіць, пуха Арменіі, это чарговая знявага Арменіі. Але з Арменіі ўжо ўсе гаршкі пабітыя. Ну, ўжо калі Пашынян кажа, што я не паеду, і ніхто пакуль Лукашенко кіруе, ніхто з армянскіх чыноўнікаў у Менск, вот конкретно ў Менск не поедзе ніколі. Это было сказано мінулым годам, ну, як бы, куды далей? Ну, там, я не ведаю, что разрыв дыпламатычных адносінаў. Ну, до этого еще справа не дайшло, хотя может и дойти. Але, ну, это уже настолько адносіны, як бы, попсаваныя, что, як бы, далей іх псаваць няма куды. І таму, я кажу, чарговая знявага Арменіі, это нічога не варта, это, ну, як бы, это не той фактор, які, як бы, стрымлівае нейкія памкненні. А грошы атрымаць, ну да, ну можна. Это, як бы, такія вот, я кажу, будоўлі, такія вот палітычныя праекты, это заўсёды магчыма зарабіць. Паслухайце, а вось гэтая знявага Арменіі далёка не першая, гэта штосьці асабістае паміж Лукашэнкам, Пашынянам, паміж Арменіяй і цяперашнім афіцыйным Менскам, альбо гэта вось такі агульная пазіцыя, ну, скажем так, у Расіі і ўсіх яе сатэлітаў адносна Арменіі, што ўсё адпускаем мы цябе, ідзі ў Еўропу, як ты хацела, Арменія, бо неяк не вельмі лагічна выглядае, улічваючы, што Масква, ну, неяк зусім не хоча, каб постсавецкія рэспублікі кудысьці ішлі на захад. А тут вот так проста, калі ласка, паб'ем усе жбаны з табою. Ну, як бы, Москва, можа, і хоча, але ўсё ж мае сваю цану в той сітуацыі, якой канкрэтна апынулася Арменія, як бы утрымліваць яе у сваёй арбіце. Это цана этого, это велизарный конфликт с Азербайджаном. Москва не хоча ісці на это. Она полечила и вырашила, ну ладно, тады хай сабе и так, хотя не выключено, что в Москве думают и разважают, что а куды тая Армения падзенецца. Як Лукашенко, дарэчы, здаецца, аднойчы сказаў, за што в Армении якраз на яго вельмі абурыліся. Вось. Але, магчыма, и в Москве также гэтак жа разважаюць. А в этом сэнсе, ну, Азербайджан краіна важная. І у Лукашэнкі, я думаю, тут спалучэнне. З аднаго боку, просто грошы. Вот, па-першае, калі параўноўваць, скажем, таваразварот Беларусі з Азербайджанам, ён значна больш, чым з Арменіяй. І ён нават прапарцыйна значна больш, чым па меры эканомікі Азербайджана і па меры эканомікі Арменіі. 101 мільён долараў. США. Так, Дарэчы, это крышку менш, да прыкладу, чым у параўнанні з тым жа перыядам голада. Я маю на ўвазе вось за 2025 год, за першыя 3 месяцы, ўжо 101 мільён. Ну, справа ў тым, што з Арменіяй, з Азербайджанам былі велізарныя в свой час, прынамсі, ваенныя кантракты, ваенна-тэхнічныя, ставлялі туды паланезы, але ёсць там і шмат чаго іншага. Рэшце-рэшт, ёсць і нафта, і вы памятаеце, былі, здаецца, нейкія схемы своп, то есть не тое, што Беларусь наўпрост купляла азербайджанскую нафту, але Беларусь купляла у кого-небудзь у той же России, але это в обмен на тое, что
Азербайджан поставлял коммусти, и это была такая... То есть, ну, это как бы покупка нафты у Азербайджана. Так что в этом смысле Азербайджан больше, как бы, ну, вот, как бы, гандаль з ім больш эфектыўны, большая доля, чым, скажем, суадносіны ВУП Азербайджана і Арменіі. Ну, але я не выключаю, што тут ёсць і нейкія асабістыя моманты і палітычныя моманты. Азербайджан – это авторитарная держава, персоналистская авторитарная держава, что Лукашенко ближей, потому что он сам такой. А вот Армения – это, урэшце-рэшт, ну вот краіна революции, краіна, в якой пришел до влады революционер, с которым вельмі кепскія адносіны. Яны вельмі шмат яшчэ да вот этого конфликта, да, там хваласпеваў наконт вызвалення Карабаху, як мы памятаем, іскрыла там весь час. І яны і на самітах і АДКБ, здаецца, і СНД просто лаяліся наўпрост. Пашыням там кепскія адносіны. Вот. А что тычыцца Алиева, ну, Лукашенко, вот памятаю, это, здаецца, 2002-2004 год, калі Россия просто перекрыла кран, вот просто перекрыла на некалькі там дзён ці тыдняў, ну, вот, газ не ішоў, маўляў, вы нам павінны, і Алиев тады 200 миллионов. Братан, на, долг даю, калі ласка. І Лукашенко расплаціўся, газ пайшоў ізноў, і Лукашенко некалькі разоў памятаў, вот, прыгадваў гэты сюжэт. Вот. Ну, то есть асабістыя там, я не кажу, што яны там вельмі цёплыя, там они браты з ім, ну, але, ну, как бы добрыя справы людзі памятаюць. І я думаю, што вот этот вот комплекс і эканамічных, і палітычных, і, можа, нават асабістых фактараў, ну да, вот они дзейнічаюць на тое, каб вот гэтыя адносіны былі даволі цёплымі. Акрамя таго, ведаеце, ну, понятно, что Лукашенко ён і раней в асноўным глядзеў на Москву, вот, і цяпер тым больш, як бы, калі все. Но тым не менш, вот калі можна паглядзець кудысьці ў бок, а я думаю, что ён как бы паглядае краем вочка, так бы мовіць, какие-то альтернативы, как, ну, не все до Москвы сводились. Ну, понятно, что, умовно кажучи, с Заходом это вельмі небяспечна рабіць, бо расейцы глядзяць уважліва, а как бы нам не здрадзілі и так далей. Китай, ну, Китай вариант, и с Китаем таксама как бы робятся ему всякие поклоны, вот. А что еще есть? Ну, есть Африка. Ну, можно ездить в Африку, там тебя козел провожает в аэропорту. Ну, это все цікаво, забавно, конечно. Ну, вот грошей там как бы не шмат, и уплыв не шмат. Ну, так. А вот Азербайджан, скажем, это, как бы русских это не вельмі раздражняе, а гроши есть. И есть коридорчик в Туреччину, а это уже важный гулец в свете. И, дарэчы, з самой Туреччины даволі гандаль актыўны. И, як бы, калі хочется передать какое-то привітанне спадару Эрдогану. Ну і нездарма Лукашенко часамі называе Аліева лепшым сябрам Беларусі. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Юрый Дракахруст, палітычны аглядальнік Радыё Свабода, быў з намі на відэасувязі.